З-за закрытых межаў у многія краіны некаторыя беларусы, у тым ліку жыхары Гомельшчыны, не змаглі выехаць на працу і вымушаны знаходзіцца дома. Але не кожны мае дастаткова добрую фінансавую падушку бяспекі. Працоўныя месцы даводзіцца шукаць хаця б часова. Нашы корэспандэнты пабывалі ў камітэце па працы, занятасці і сацыяльнай абароне Гомельскага аблвыканкама і даведаліся, якія вакансіі зараз прапаноўваюць наймальнікі. Па словах спецыялістаў, ніякага ўсплеску пакуль не адбылося. Аднаго суіскальніка прыкладна па 5-6 вакансій. З пачатку года, дарэчы, людзі менш звяртаюцца ў цэнтры занятасці за садзейнічаннем у пошуку працы ў параўнанні з такім жа леташнім перыядам. Зараз на Гомельшчыне зарэгістравана каля 1500 беспрацоўных. Вакансій у базе дадзеных каля 10700. Прадпрыемствам і арганізацыям рэгіёна патрабуюцца наступныя спецыялісты. Найболей востребованыя вакансіі – это сярод рабочых. Это у нас получается оператор машинного отдаяния, водитель, электрогазосварщик. Если говорить про специалисты, то здесь у нас потребность испытывают таких специалистов, как врачи, медицинские сестры, фельдшеры, бухгалтера, главное бухгалтера. Працягваюць выдаваць і субсідыі для адкрыцця ўласнай справы. Памер ад 11 да 15 бюджэтаў пражытачнага мінімуму у залежнасці ад мясцовасці, дзе будзе ладзіцца бізнес. Летась такім варыянтам працаўладкавання скарысталіся амаль 400 чалавек. Сёлета з пачатку года ўжо 100.